Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Міхася Стральцова «Адзін лапаць, адзін чунь». Аповесць вывучаецца на уроках пазакласнага чытання ў 8 класе. Міхась Стральцоў «Адзін лапаць, адзін чунь». Першая частка. Раптам казатліва стала спіня. Над стрэшкай пограба імгліста ўсхапіўся снежны ўзвей. Калюча зацірусіў у вочы. Потым разам аціхла. Чуваць было, як з шаргаценнем спаўзаў па сцяне і ападаў долу вецер. Снежны пыл па вейках і на шчоках раставаў, і рабілася цёпла. На раскапаным ля пограба сумёце таксама была стрэшка, сутонліва белая і лёгкая, як аблачынка ці птушынае пяро, і мройлівая ў сваёй прыцемненай белі. Пазёмка сцішана шоргала па сумёце, празрыста-дымна распаўзаючыся за агародам у полі. Ён увабраў галаву ў плечы, не зважаючы, што непрыемна холадна дакрануўся да шчакі, зледзянелы матузок да аблавушкі. Ён увабраў галаву ў плечы, не зважаючы, што непрыемна холадна дакранаўся да шчакі, зледзянелы матузок ад аблавушкі і глядзеў. Птушкі ляцелі на разлатую піліпчыкаву лясоўку, пад вецер, і таму зніжаліся над пуняй, але не селі, зноў ляцелі ў поле, робячы круг. Вераб'і пырхнулі тугой чародкай. Пад імі, ніжэй, ішла сініца, і цяжка, нібы бамбавоз, імкнула следам, ціўкаючы і адстаючы, здурнелая аўсянка. Ён тады пашкадаваў, што ў яго парвалася рагатка. Дастаў яе праз дзіравую кішэню з-за падкладкі світы і разглядваў, торгаў за канцы парваную стволку, парваную другі ўжо раз. Той, першы раз, ён натачыў адзін яе канец, не надта прохкім, затое тоўстым паскам, у брыжыках. Бо выразны пасак быў з процівагаза, якраз паўз круглае шкельца. Надтачыў, перацяўшы канцы тонкай меднай драцінкай, а не сыровай ніткай. Як трэба было зрабіць, і вось драцінка, урэзваўшыся ў гуму, пераела яе. Але навошта цяпер шкадаваць пра гэта? Усё адно ў яго ніякіх боепрыпасаў для рагаткі няма. Летам назбіраеш колькі хочаш каменьчыкаў, а цяпер хіба што цэглы наб'еш, ды толькі лёгкая яна, пусціш з рагаткі, ажно фурчыць. У яго залілі рукі, і ён пачаў кукаць на іх, не хаваючы ў кішэню рагатку. Гума пахла востра, набрынялая пякучым холадам. І зусім па-іншаму, прыглушана сіратлівым нейкім водарам, патыхала ад скураной, пацёртай латкі, мяшэчка, у якім заціскаў, страляючы, пальцамі каменьчык. А тронак самой рагулькі, выгладжаны даланёй, быў, здавалася, і зусім цёплы. Казытаў нос тонкім, нават трохі саладкаватым, такім зразумелым, добрым пахам, што чамусьці ад гэтага балюча сціскалася сэрца. Над вёскай у поле была імглістая, заружаная смуга, быў прыхаваны смутак, няўлоўны нейкі незразумелы, як настрой то сцішанага, і тады светлага, то шумліва порсткага, роспачна вясёлага, нават аж зіхоткага ўваччу і ўсё адно цёмнага ветру. Гэта нельга было выказаць словамі. Ён
Стоячы над пограбам, бачыў сябе жаўтлява светлай саломінкай, вытыркнутай са страхі. Яна трымцела, грала, смуткавала і гарэзіла разам з ветрам. Вецечку матаў яе, але ўсё адно любіў, і яна любіла яго. І баялася, і не баялася ягонай моцы. Птушкі зноў ляцелі на піліпчыкаву лясоўку, зноў, зніжаючыся, рабілі круг. Вераб'і лапатліва пырхнулі на дрэва ледзь не ад самай зямлі. Толькі аўсянка адстала, цяжка паляцела пад страху піліпчыкавай пуні. Сініцы з імі ўжо не было. Ён схаваў у кішэню рагатку, адчуў, што ў яго расслаілася пад шапкай, сунулася на патыліцу хустка. Тужэй завязаў яе пад барадой, глыбей насунуў на галаву шапку. Рукі ён схаваў у рукавы світы. Ужо даўнавата стаяў на двары, і яму рабілася холадна. Холадна, можа, было яму яшчэ і таму, што з яго нядаўна здзекваліся, дражніліся з ім на гульбішчы ў Аўдолінай хаце старэйшыя хлопцы. А больш за ўсіх Аўдолін Паўлік. І Іванка плакаў. Яму яшчэ і цяпер было гаркава і суха ў горле. І калі ён на ўсе грудзі дыхаў, нешта ж хрыпела там, усярэдзіне рабілася непрыемна соладка, нудліва. І адчуваў ён таксама, што нечым цяжкім, мулкім набрынялі ў яго павекі, што пад вачамі ўвесь час была нейкая не такая, як на ўсім твары, нейкая застылая сцюдзёнасць. І яшчэ адчуваў ён, што ў яго напялася на шчоках, як бы патанчэла скура і прыпухлі вусны. І яго пачыналі ўжо біць дрыжыкі. Другая частка. Ягоным горам, ягонай пакутай і слязьмі быў крывароты Аўдолін Паўлік, ці, па вясковай мянушцы, Цяўлік, якому капсулем ад гранаты парвала летась шаку, якога баяліся не толькі малыя, але і аднагодкі хлопцы, бо Цяўлік надта любіў разяўляцца на ўсіх, пастыляўся нават з дарослымі, лез на кожнага, як жаба на корч. Быў ён нізкарослы, з высокай грудзінай і нейкі аж зялёны ў твары. Якраз бы ягоная маці і гэтак жа, не выпускаючы з рота, смактаў цыгарку, як яна, і гэтак жа кашляў. Маці ягоную у вёсцы інакш не называлі, як салдатам, бо і хадзіла і гаварыла яна па-мужчынску, і па-мужчынску ўпраўлялася з касой і сякерай. Узяла і паставіла сама, пасля таго, як спалілі немцы, новую хату. Цяўлік яшчэ да вайны хадзіў у 4 клас і зноў пайшоў у 4, калі пазалетась адкрылася школа. У 5 яго летась не перавялі, пакінулі на другі год. І, можа, таму гэты Цяўлік быў цяпер заўсёды такі злосны. І, можа, таму не рос. Дзе ты ўжо вырасцеш там, калі злосці поўныя косці? Гэта дзед так аднойчы пра яго сказаў. І навошта было сёння ісці да гэтага Цяўліка? Ён бы не пайшоў, можа, каб хоць які занятак прымеў сабе на вуліцы, каб хоць хто з таварышаў паказаўся на вочы яму, а то сядзелі, мусіць, сабе ціха па хатах, ды грэліся на печы. Ды і што ім было рабіць на той вуліцы? За мінулую ноч столькі ўсюды панасыпала снегу, што і кроку ў бок ад дарогі нельга ступіць. Не тое, што праехаць, начапіўшы канёк на нагу, з канца ў канец усю вёску. Хлопцам добра, ім можна і на печы пасядзець, яны і так на вуліцы кожны дзень. А яму гэтая печ апрыкрала ўжо горш за ўсё. Сядзі ды сядзі,
бо стапталіся лапці, а новых няма. Каб была ў дзеда пянька, даўно б яму чуні ўжо сплёў. Ён у плесце быў пачаў, ды аборак толькі на адзін чунь хапіла. Дзед сказаў пацярпець, бо прыдумае што-небудзь. Не можа быць, каб нельга было што-небудзь прыдумаць. Дзед нават засмяяўся і весела так сказаў: «Адзін лапаць, другі чунь. Хоць ты дома не начуй». І нават ногой прытупнуў, нібы ў скокі пусціцца хацеў. Але потым адразу пачаў нечага сварыцца на маці і спахмурнеў. А нядаўна прыходзіў бацькаў дзед, ён жыве на другім канцы вёскі, даведаўся, што ў Іванкі аднаго чуня няма, і ўсё божкаў ды божкаў, стоячы ў парозе. А матчын дзед і бабуля, і сама маці ўпрошвалі яго хоць трохі пасядзець ля стала на лаве, але ён адгаворваўся. Не было яму часу, казаў. Гэта ён заўсёды так, заўсёды яму часу няма. Яму толькі ў Ганны, дачкі сваёй, ёсць час сядзець. І Трахіміха яго адтуль не вылазіць, усё па загарадцю, па сценцы прыцемкамі ходзіць туды. Усё нешта ў кашолцы носіць. Маці кажа, што яны да вайны ў гэтага дзеда жылі, а як пайшоў бацька на вайну, перабраліся да дзеда Міхалкі. І ён, Іванка, ужо тады нібыта быў, калі ў таго дзеда жылі, толькі нічога во не помніць. Маці кажа, што яны ніколі ўжо не пойдуць да дзеда Трахіма жыць, бо забілі на вайне бацьку. Каму яны трэба цяпер там? Трахіміся і тады пры бацьку не ўладзіць было, а цяпер яна і зусім чужая. Яна і дзеда Трахіма падбівае супраць іх. Як пенсію далі за бацьку, дык пасылала дзеда судзіцца, каб палавіну пенсіі сабе забраў. Дзед і паслухаўся б, можа, каб Ганна іхняя не заступілася за маці. Трахіма баіцца цёткі Ганны. Дзед Трахім усё стаяў на парозе, божкаў, угака ўсё. Столькі снегу наваліла, уга? Гэта ж Вялікдзень будзе позні, да самай радаўніцы снег будзе ляжаць. У Ганны вунь гурбу уровень з хаты б намяло. Уга? Пяклуецца, бедная, рады не можа даць. А ў хаце халадзіна, хоць ты ваўкоў ганяй. Выпшыкаецца з печы дух за дзень, а на ноч паленне сырое на пот пакідае. Ды где што бачыў, каб падсохла, нават не правяне, ні звання. А ў вас во цёпла бачу, уга? Сват, во! Чаму ж не, аблету на запасю з восені, яно ж каб у самого сіла была. Халера на яе, якая ўжо тут сіла. Каб жа маладзейшым быў, уга? А дзед Міхалка на тое казаў, што і ў яго ўжо сілы няма. Скажа і змоўкне. А дзед Трахім усё гаворыць. Дзед Міхалка проста так, на нядужасць жаліўся, каб не маўчаць. Не любіць дзед жаліцца. Не тое, што дзед Трахім, якому заўсёды здаецца, што ва ўсіх усё лепш, чым у яго. Маці кажа, што ён знарок нагаворвае так на сябе. Благога вока ды чужой зайздрасці баіцца. Дзед, кажа маці, лепей, як хто ў вёсцы, жыве. Калі адыходзіў, дзед паклікаў яго, Іванку, да сябе. Дык ідзі ж сюды, ідзі, сучын кот, чаго ты баішся? Ты ж вунь велькі з дзеда вырас, уга? І гладзіў Іванку па галаве. А потым пачаў шкадаваць, што гасцінца не ўзяў. Гэта ж так яно выйшла, што выпадкам зайшоў. Гэта ж не збіраўся зусім. Ганна прасіла, каб прыйшоў авечку паглядзець. Не есць авечка неўзнак, зарэзаць давядзецца, ай-ёй. Цяпер авечак адно гора дзяржаць. Каб не ўчынка, дык ці не дзяржаў бы, уга? Сышла на нецькі авечка ўся. Нудзіцца, божачка мой, як чалавек.
і ўсё мэкае, а есці не есть. Каб жа знаць всё, дык бы з восені прыгнёў, а цяпер што з яе? Ну, аўчынка будзе, як той казаў, а больш што? Уга. Дзед, мусіць, ужо забыўся пра той свой гасцінец. Дык ты нас, кот, з бабай адведай калі. Надумайся і прыбяжы. Але ён, Іванка, не такі дурны, каб абяцаць. Быццам дзед не ведае, што ў яго няма чаго на ногі абуць, быццам не гаварылі пры ім пра гэты самы чунь. І таму ён маўчаў, ніжком адхінаючы ад дзедавай рукі галаву. І тут пачала ўжо гаварыць маці. «Дык далёка ж, тата, да вас», — сказала яна. «Ды і ён во цэлымі днямі ў хаце сядзіць. Няхай сядзіць, няма чаго тарнавацца на вуліцы. Стаптаў во ўсё, няхай і сядзіць. Яму хоць вечнае дай, усё пратрэ, ды прадзярэ. На ім яно, як гарыць. Вазьму во яшчэ, ды і закіну куды гэты чунь». Гэта яна знарок так гаварыла. Іванка ведаў, не хацела, каб яго хто шкадаваў. «Ну навошта ты так на дзіцёнка?» — пачаў бараніць Іванку дзед. «Ці не ёсць гэта ў мяне? Дай Бог памяць, каб не салгаць. Ці не закінулася дзе ў мяне трохі пяньковага вярхоўя? Трэба будзе пашукаць. Як анапель халера на іх, той год мала сеяў. А імі ж важдацца, не дай Бог. Старая мяне і за гэтае, што пасеяў, закляла, затукала. Уга! То ўжо мне, сват Міхалка, мерку дай з чуня зняць, а я пагляжу». Так вось і падмеўся дзед Трахім сплесці гэты самы другі чунь. Чакай цяпер, калі прынясе. Ён, Іванка, чакаў, да і чакаць перастаў. Успомніў, што бачыў летам на гарышчы нейкія старыя бацькавы чаравікі, паўсыханыя і пакарабачаныя, аж не разагнуць, з вышмараванымі пабялелымі перадамі, разяўленымі, як шчупакова пашча. Летам тыя чаравікі не трэба былі. А цяпер вот добра, што ўспомніў пра іх. Дастаў з гарышча, абгарнуў нанач мокрай анучай. Яны памякчэлі, аджылі. Адно нядобра, пачалі адвальвацца ў іх падэшвы. Але ён на гэта ратунак скора знайшоў. Дзе драцінкай падшыў, дзе вяровачкай падвязаў. Выбраўся сёння на вуліцу. І заўтра пойдзе, і паслязаўтра. Дзед той чунь свой, калі хоча, можа не несці, абыдзецца і так як-небудзь. І маці не будзе асабліва глядзець, парваў ты гэтыя чаравікі ці не парваў. Не яна ж справіла, сам прыдбаў. І ўсё было сёння так добра ў яго, пакуль гад гэты, цяўлік, на ім сілу сваю да злосць паказаць не пачаў. Не пачаў насміхацца з яго ды здзеквацца. Гад гэты крывароты. Ён думае, што калі ў карты умее гуляць, ды ўжо вялікая цаца. А ён, Іванка, у карты не хоча гуляць, бо дзед сказаў, што дзецям гуляць у карты не можна, і дарослым, сказаў, ад картаў ніякай карысці няма. А дзеда ён слухае, бо дзед самы разумны ў вёсцы. Ён яшчэ пры панах, казала маці, як малады быў, дзяцей па хатах вучыў, і яму за гэта муку і бульбу давалі. Дык хіба за тое, што ён, Іванка, у карты гуляць не хоча, яго трэба біць? Ды яшчэ страшыць, што як дзед памрэ, дык і зусім яго, Іванку, са свету зжыве. Надта разумнымі хочуць яны быць з дзедам. Страшыў, што дакажа на дзеда за тое, што ён у вайну школьную дошку, на якой крэйдаю пішуць, дамоў узяў, каб вучыць Іванку грамаце. І чаго яму грамата гэта спакою не дае? Злуецца, што ён, Іванка, хоць у школу яшчэ толькі на лета пойдзе, а ўмее ўжо чытаць і пісаць, і рашае ўжо задачы.
Цяўля крычыць, што ён граматных гэтых, вучоных гэтых, каб яго права было, на край бы свету сагнаў. Ведае, якія яны. Такія, якіх не было настаўнік, што ў паліцаях служыў. Расстралялі гада печанага партызаны. Ён і сам яго, каб далі з паганай вінтоўкі, забіў бы. А што яго не пераводзяць у 5 клас, дык такой бяды. Ён і сам, можа, не хоча. Знайшлі дурня ў тым класе нямецкую мову вучыць. Няхай яму лепш язык адсохне, калі ён будзе вучыць яе, гергітаць, як фрыцы паганыя тыя. Яны бацьку забілі і хату спалілі, а ён будзе па-іхняму гергітаць. Кіне вясную школу і ў калгас конюхам пойдзе рабіць. Хо, знайшоў чым страшыць. Няхай ідзе ў гэтыя свае конюхі, можа, там галаву сабе скруціць хутчэй. Ён, Іванка, па ім плакаць не будзе. Было б чаго. Трэцяя частка. Птушак на Піліпчыкавай лясоўцы ўжо не было. Ён не бачыў, куды яны паляцелі і калі. У полі, то набіраючы моцы, то ападаючы, лапатаў і шастаў вецер. Неба было сівое, ні хмар на ім, ні прагалін, адна суцэльная, скупа прасветленая смуга. За полем азначаўся шэрай вузкай палоскаю лес. Ён быў у нізіне. Калі вецер спадаў, здавалася, што там, у лесе, рабілася ціха і аж да вусцішнасці глуха. Там, здавалася, было нейкае сваё, непадуладнае ветру жыццё. І сама па сабе была, гібеючы на холадзе, цягнучыся ўгору кашчавымі доўгімі сукамі, высокая, усохлая на адзін ствол Піліпчыкава лясоўка. Нейкая панурая зацятасць адзінота выдавала ў ёй нейкае цярплівае і звыклае трыванне перад усім, перад ветрам, перад небам, якое было святлейшым і вышэйшым там, дзе свяціліся вымкнутыя ўгору і застылыя ў тугой нерухомасці голыя шаты. І нават ветру не ставала сілы растрывожыць пануры іх спакой. І ён зласліва шумеў і шоргаўся ўнізе у трывожлівай цёмнай купе вішань і сліў. Вецер, вецер, вецер. Было холадна, але ў хату ўсё адно не хацелася ісці. Ён баяўся патрапіць на вочы дзеду. Той бы адразу здагадаўся, што ён пакрыўджаны нечым. Здагадаўся б, што плакаў, і пачаў бы распытваць. І ён, Іванка, мусіў бы прызнацца ва ўсім. Але яму не хацелася гэтага, і не хацелася жаліцца дзеду, хоць і не здолеў бы растлумачыць чаму. Можа, нават таму, што ён ужо неяк падсвядома адчуваў, дзед спатрэбіцца яму яшчэ некалі, у больш важных выпадках, і пакідаў гэтую магчымасць напасля. Думаў пра дзеда, як пра самае надзейнае сваё апірышча і як пра абаронцу. Маці ён таксама бачыць не хацеў. Можна было паціху прашмыгнуць на печ і стаіцца там, думаючы сваё. Але ён ведаў, гэта і будзе самае падазронае для яе. Яна адразу здагадаецца, што нешта з ім не так, што недзе ён ці не правініўся ў чым, і пачне наперад, агулам, наракаць на яго і гразіцца не пускаць больш з хаты. А потым ужо неяк незаўважна пачне шкадаваць сябе і клясці сваю долю. І гэта будзе горш за ўсё. І ён баяўся гэтага. Ён падумаў, што лепш за ўсё яму пакуль схавацца ў пограбе. Як гэта ён не падумаў адразу? Так сцішна, цёпла было тут, у цемені. Колькі не ўзірайся, колькі не напружвай зрок, усё адно нічога не ўбачыш. Але ён ведае і так, дзе тут высыпае кожнай раніцы маці на жалязяку вуголле. Там і прысесці на кукішкі можна,
і рукі над вуголлем пагрэць. І ён ступіў асцярожна да сцяны, прыгнуўшыся і выставіўшы наперад рукі, і адчуў тварам, рукамі, як на яго шчыкотна ласкава павеяў цёплы дух, як востра запахла попелам і адначасна халаднавата сырой зямлёй, пракуранымі сухімі сценамі. Ён прывыкаў да ўсяго гэтага, асцярожна латкуючыся ля жалязякі з вуголлем, якое яшчэ недзе тлела, мусіць, бо інакш адтуль бы ішоў гэты радкаваты струменісты дух. Было глуха і цёмна. Але пахі былі ўзнагародай за ўсё. Пахла бульба ў засенку, капуста ў бочцы, пахлі буракі, сваім пахам і яшчэ нейкім другім падсохлай на іх зямлёй. І яму здавалася нават, што ён чуе, як пахне над столле павуцінне. Яму адсюль мроіліся пахі, і спачатку было прыемна распазнаваць іх. Было прыемна ад няўтольнай прагнай, аж да пранізлівасці, яснаты ў галаве, ад ненатужнай лёгкасці ва ўсім целе. Але неўпрыкмет гэта перайшло ў нейкую другую, нудлівую і ўладную прагу. Хацелася есці. Цяпер яму пахла ўжо чутней за ўсё паранай бульбай, той, што засталася ад раніцы, стаяла ў печы за засланкай у чыгунку. Падсохлая бульба з падсмяглай аж да чырвані скуркай, такая духмяная, калі расціснуць яе, і цёплая. Пахла яму і каржом, таксама падсохлым, у жаўтлявых іскрынках прасяных шароек зверху і з прыліплым спадаспаду попелам. Ах, які гэта смак, калі адламаць сабе адно з тых акенцаў, на якія дзеляць корж, перад тым, як саджаюць яго на лапаце ў печ. Ён запусціў руку ў падраную кішэню світы і шчопцем грэбаў там за падкладкай, спадзеючыся хоць што-кольвек знайсці на падман голаду. Хоць трошку каржа ці хлеба, хоць пшанічнае ці жытняе зярнятка. І хлебную крошку ён знайшоў, сухую і гаркавую, як паспытаў на зуб, і аж 2 пшанічыны на астачу. Рассмакаваўся і захацелася больш. Сама была пара прыдумаць нешта яшчэ, і на памяць паслухмяну ўсплыло гарашча з гронкамі мерзлай рабіны, падвешаны да шарстка, у падсуседдзе да венікаў з матчанымі журавінамі, насыпанымі на стары задубелы жакецік. І як успомніў пра гэта, не схацелася ўжо сядзець у пограбе. За сцярогаю прачыніў дзверы, ці не бачыць хто, і скоранька выкаціўся на двор, а потым ужо знарок паволі, нібы забаўляючыся, ляскаў доўгім ключом у дзірцы, пракручанай у вушаку, замыкаў дзверы на засоўку. Аставалася самае страшнае. Нікім не ўбачаным зайсці ў сенцы і па драбіне ціха, каб не нарабіць грукату, залезці на вышкі. Усё абышлося добра, здаецца, і гэты раз. Цяпер ужо такой турботы, дапаўсці да шастка за комінам. Ён гэта зробіць так, што ніхто не ўчуе ў хаце, што ніводная пясчынка не прасыплецца праз столь. Вось і дапоўз, вось і можна перадыхнуць, уга! Яму нават смешна стала, што нечакана падумаў, як дзед Трахім. Во, брахун, во, лёгенькі Савачка, падмеўся чунь сплесці, а не нясе. Так сказала прадзеда маці, і гэта таксама смешна было. Іванку змроіўся, замільгаўся перад вачамі, не то дзед Трахім, не то матчын лёгенькі Савачка, закаханы з белай бародкай, у белых сподніках, шыбуе подбегам, аж ногі зыбаюцца ў каленях, і нечага ўсё азіраецца. Можа, сабакі гоняцца за ім? Во, халера на іх, уга! Сапраўды было смешна.
Ён спахапіўся на думцы, што яму пацяплела. Бач ты, адагрэўся, мусіць, такі ў пограбе, да і тут сцішна, а ля коміна дык і цёпла зусім. Добра цяпер зімою паляць у печы. Ён набраў сабе ў жменю журавін, адшчыкнуў рабінавую гронку, сядзеў, прыхінуўшыся плячамі да коміна, і паволі жмурачыся, спрабаваў на зуб, качаў у роце гаркава-кіслыя сцюдзёныя ягады. Скора яму надакучыла гэта, ды і ў горле перасела, і нешта ўжо балюча казытала там. Ён назнарок сцішыўся. Можа, пачуе, што робіцца ў хаце. Аднастайна гуло ў коміне, торкаўся знадворку ў шчыток вецер, а там, у хаце, было ціха, як бы павымерла ўсё. І ён быў забыўся чакаць і слухаць, як у хаце раптам бразнула клямка. Зачыніліся дзверы. Зарыпела прамерзлая падлога ў сенцах, і нехта выйшаў на двор. Ён здагадаўся, дзед. Ну і няхай сабе, ён не баяўся дзеда. Снег рыпеў ужо на двары, было чуваць, як дзед біў нагой па мерзлай рашцы, у якой запарвалі карове сечку з мякінай. Абсыпалася ў ражку і звонка шастала наледзь. З віскам аддзіралася днішча ад зляжалага пад ёй намерзлага снегу. Іванку не трэба было глядзець, што рабіў дзед. Яму пра ўсё расказвалі гукі. Рыпелі вароты ў пуні, дзед нешта гаварыў да каровы, вішчаў і рохкаў парсюк. Зноў рыпелі вароты. Потым чуваць было, як дзед пералазіў цераз агароджу за гуменца з токам, прыбудоўкі да пуні. Во зноў рыпяць вароты, во нешта стала не чуваць ужо дзеда, а потым шах, шах, шах. Дзед гатаваў карове сечку. Гуло і гуло ў коміне, ціха было і, здавалася, сонна ў хаце. Што там робіць цяпер матка? Бабуля, мусіць, спіць на печы, спіць і не ведае, што ён тут, на вышках, што цяпло ад печы грэе і яго. На Іванку находзіла млявасць, цяжэлі павекі. Ён сядзеў, падкурчыўшы пад сябе ногі, глыбока схаваўшы рукі ў рукавы світкі. Ногі добра грэліся пад ім, і ён чуў, што левая нага як бы пабольшала, стала як бы не свая, мусіць, замлела. Але Іванку не хацелася нават паварушыцца. Сон находзіў на яго. У сне быў зімовы дзень, зыркае сонца і белая вуліца, уся ў раскапаных гурбах, і ён, Іванка, бег гэтай вуліцай, і ногі так лёгка неслі яго, можа, таму, што на іх былі новыя, падшытыя гумай чуні. Дзед Міхалка яшчэ нічога не ведае пра чуні. Паехаў з раніцы ў лес па дровы, і цяпер Іванка бяжыць, каб сустрэць яго. Вось ужо канчаецца вёска, вось і поле, а вунь на дарозе і конік матляе галавой, а ўзбоч коніка ідзе дзед. «Дзед, дзедка!» – закрычаў Іванка. «Я табе скажу нештачка». Але што гэта? Толькі што быў навокал снег, былі гурбы высокія, а тут раптам дзед на калёсах едзе. «Дзедка, чаму так, дзедка?» – хоча запытацца Іванка. «Чаму ты на калёсах?» Але дзед далёка яшчэ, не пачуе. Азірнуўся на вёску і ўбачыў, грае, пераліваецца ў небе сонца. Пара дымнымі слупамі стаіць над стрэхамі хат, а ўнізе, над зямлёю, снуецца імгліста зыркі туман. І ў тым тумане молада, чыста, аж у адказ шчыруе, абміраючы ў шчымлівай знямозе, душа, крычаць і перагукваюцца пеўні. І так хораша да ўсяго гэтага Іванку і чамусьці балюча. Глянуў ён пад ногі сабе,
На дарозе снегу ні звання, нібы абструганы кімсьці. Ляжыць сівелы пясок, усцяж пазначаны, куды не глянь, пакручастым шнуроўем. Ад пазганял іх у адно месца, не іначай як ручаямі трэсачак, чорных карэньчыкаў, шэрых сцяблін. Калі гэта было, думае Іванка, чаму я не бачыў? Дзе-нідзе па дарозе выгнала ўжо кволае пер'е трава, расла астраўкамі-кучомкамі. А як глянуць на ўзбоч, бралася трава між дарогай і полем роўнай зялёнаю шчоткай, і льснілася, глушыла, забівала маладую жаўтлявасць, што свяцілася знізу. Дзе-нідзе на дарозе выгнала ўжо кволае пер'е трава, расла астраўкамі-кучомкамі, а як глянуць на ўзбоч, бралася трава між дарогай і полем роўнай зялёнаю шчоткай, і льснілася, глушыла, забівала маладую жаўтлявасць, што свяцілася знізу, ад зямлі. Шкада раптам стала нечага Іванку, і зноў ён глянуў пад ногі сабе. Чуні! Навошта яму цяпер чуні? Што ён будзе з імі рабіць? Ён жа так чакаў іх, так хацеў пахваліцца імі дзеду. Крыўда сціснула Іванкава сэрца, і ён заплакаў. Паглушыла тады наўкол, і стала страшна. Вусцішнасць запанавала наўкол, схавалася некуды сонца. Шах, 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 пачулася дусюль, нібы нехта вялікі ішоў па саломе ці сене. Іванка сцяўся і заплюшчыў вочы, а той вялікі ўсё ішоў і ішоў. Іванка чуў яго і чакаў, як чуеце, чакаюць вецер, калі ягоным дыханнем, ягоным прачуваннем пачынае жыць наваколле. Вось той, вялікі, быў ужо за спіной. Вось і паволі, нібы знарок паволі, распрасціраў рукі, прыпыніўшыся на хвіліну і стаіўшы дыханне. Іванка закрычаў. І зноў тады стала ціха. Іванка расплюшчыў вочы. Дробненькі дожджычак сеяўся над полем. Стаяла чуйная, прывідная ў сваёй сцішанасці імгла. Час нібы на момант спыніўся і цяпер паволі, як бы нехаця, зноў пачынаў свой бег. Пахла сырой зямлёю, самотна гудзеў недзе жук. Проста на Іванку з пакрытай нечым, падобным да фартуха галавою, ішоў чалавек. Быў ён зусім не страшны і невялікі, увелькі, як дзед. Ішоў ён сумны і ціхі, і Іванку стала шкада. Ужо зусім без страху чакаў Іванка, калі чалавек падыдзе да яго. Ён і падышоў, стаў і, як бы ў роздуме, з нейкай абыякавай мародлівасцю зняў з галавы фартух. І рукі яго бяссільна павіслі ўздоўж цела, і фартух выпаў з іх. «Не трэба», – сказаў чалавек неяк незадаволена. І ў той жа час спакойна. «Не падымай», нібы быў упэўнены, што Іванка абавязкова кінецца падымаць той фартух. У чалавека на галаве была кубанка, такая, як у аднаго партызана, што ў часе вайны неяк пад раніцу пастукаўся ў дзедаву хату, папрасіў малака, а як адыходзіў, пакінуў лістоўкі і тоўсценькую, але не шырокую, можа, з далонь, кніжачку. І дзед, і маці пасля чыталі яе. Называлася тая кніжачка «Сонцаварот». Іванка добра гэта запомніў. Чалавек і шапку, як фартух, з галавы зняў. Настаборыліся доўгія, аж у дзве рэдзі, валасы, бо зачасаны былі ўгору, а потым яшчэ загнуты ад патыліцы наперад. Ну якраз як у таго упаўнаважанага з раёна, што летась кватараваў колькі дзён у іхняй хаце. Вясёлы быў чалавек, чорны, белазубы, вайсковай форме капітан, і прозвішча ў яго было смешнае – Маламуш. «Украінец», – сказаў дзед. Прынёс аднойчы белай мукі і прасіў маці, каб зварыла яму лапшы. І маці зварыла.
Доўгавалосы ўвішна сёрбаў, задзіраючы галаву ўгору, сваю лапшу і ўсё смяяўся. Лапша, вочы ў столь. Хто ж ён такі, гэты цяперашні чалавек? Ты пазнаеш мяне? Спытаў чалавек у Іванкі, трымаючы шапкі ў руцэ і трохі павярнуўшы ў бок галаву, як бы прыслухоўваўся да нечага. Дзядзечка, я не ведаю вас. Ледзь не заплакаў Іванка. Не трэба мне гаварыць, дзядзечка, сказаў чалавек. Я? Гэта ты, Іванка. Толькі я дарослы, а ты малы. Багаты я, мусіць, буду, калі ты не пазнаў мяне. Дзіўна ўсё гэта было чуць Іванку, і ён не ведаў, што адказаць. Во, глядзі, сказаў чалавек, пазнаеш? І выцягнуў з кішэні самаробны наган, той, што нядаўна адабраў у Іванкі дзед. Бачыш, твой наган, праўда? Толькі што ж гэта ты так няўдала зрабіў яго? Ствол з дзядоўніку, ды яшчэ аўтаматны патрон загнаў. Стрэліш? Разнясе. Напомні мне заўтра, я табе з жалезнай трубкі ствол зраблю. Ты будзеш і заўтра? Спытаў Іванка. Я буду цяпер заўсёды з табой. А чаму раней не сказаў мне, дзе наган дзед хаваў? Дык мяне ж не было тут, як бы здзівіўся чалавек. Я на вайне быў, я ваяваў. Бацьку забілі, дык я помсціў за яго. Я многа фрыцаў пабіў. Потым мяне як шандарахнула ў левую нагу. Яшчэ і цяпер баліць. Ну, скажы, праўда баліць? Дзіўна, чаму ён так пытае ў Іванкі? Але і праўда, прыслухаўся Іванка, левая нага і яму баліць. Што за праява? І толькі цяпер заўважыў Іванка, што правая нага ў дзіўнага гэтага чалавека абута ў бацінак, а левая босая, тоўстая ступні, як набрынялая ўся. Гэта я бацінак скінуў, каб ямчэй ісці, сказаў чалавек. Мне далёка было ісці, я ў шпіталі ляжаў. Я зарок сабе яшчэ перад тым даў. Калі жывы астануся, дамоў пехатой пайду. Скажы мне, страпянуўся ён раптам, у каго б я мог урэзак здабыць? І пранікліва глянуў на Іванку, утаропіўся позіркам і маўчаў. І нейкі сум быў у ягоных вачах, і як бы шкадаванне, што Іванка, можа, не ведае, у каго ідзе той урэзак. Дык жа ў Валодзькі цётчынага, ледзь вароча языком Іванка, урэзак быў. Цётка казала, што закінула яго некуды. Ды ты ёй не вер, закапала дзе-небудзь, каб не знайшлі. А Валодзька ў хаце з цэлага патрона стрэліў, цётку напужаў. Я ведаю, я ў іх быў, аж шыбіна дзынкнула, мне вушы залажыла, яй-бо. А цётка як збялее ўся, ды як закрычыць, кінулася да Валодзькі, думала, што і не жывы ўжо. А ён, як дурны, стаіць, урэзак з рук не выпускае. Ну, добра, хопіць, рашуча сказаў чалавек. Вядзі мяне да Валодзькі. Дык што ж гэта? Дык што, цяпер? Нібы забаяўся нечага Іванка. А ты сабе лепш вінтоўку знайдзі. Вінтоўка лепш, я ведаю, вінтоўка. Ты баішся? Баішся? Чалавек узяў яго за руку. Дык адразу скажы. Мне не трэба вінтоўка, не трэба паганае ружжо. Урэзак. Я пайду цяўліка забіваць. Ты паможаш мне? Ты толькі не бойся, хадзем. Я там, ля лесу, ужо і яму выкапаў. Чуеш, як пахне зямля? Ён павярнуўся і стаў тварам да лесу і нечага нават рукі падняў, як бы запрашаючы слухаць. І тады Іванка пачуў. Верашчаў, крычаў, екаў, прасіўся недзе цяўлік. Ой, мамачка, крычаў, вецер аднекуль нахапіўся,
і далёка разносіў той плач. Не хачу, не хачу, закрычаў тады Іванка. Не чапайце яго, не трэба яго чапаць. Ён дурны яшчэ, нічога не разумее. Яго ў 5 клас не перавялі, і таму ён злы. Чалавек тады раптам павярнуўся да Іванкі і зарагатаў. Яшчэ больше узняўся вецер, холадам і страхам працінаў Іванку, аж сэрца як не выскоквала з грудзей. А цяўляк усё плакаў недзе, і вецер насеў па полі, шкуматаў яго плач. Іванка прачнуўся. Ён не адразу ўцяміў, што тое страшнае, што адбылося з ім, быў усяго толькі сон. Цела ягонае ныла, было сцюдзёна ў спіну і ў шыю. Калі ён паспрабаваў павярнуць галаву, нешта аж хруснула ў патыліцы і потым стала горача ўваччу. Левая нага пад ім здранцвела, было страшна нават падумаць, каб устаць. На вышках у вачавіткі пашарэла, вецер гуў у коміне, не сціхаў. Іванка праслухаўся. З гуменца ўсё яшчэ чулася: шах, шах, шах. Колькі ж ён спаў? Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, спадзяюся, твор Міхася Стральцова «Адзін лапаць, адзін шунь» вам спадабаўся. Дзякую вам за ўвагу, падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі.